Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі, і сёння час нашай рэгулярнай сустрэчы з кіраўніком Варшаўскага цэнтра палітычнага аналізу і прагнозу, сябрам Вольнай Беларусі Павлом Усовым. Добрый день, спадар Павел. Добрый день. Спадар Павел, давайте мы пачнем, можа быць, з таго выказвання, якое прыцягнула і вашу увагу, з нагоды якога вы напісалі допісу ў сябе ў сацыяльных сетках. Дарэчы, раю усім подписываться на телеграм-канал Павла Усова. Что не паспяваем абмеркаваць у нас у эфиры, то ёсць у яго ў телеграм-канале, таму подписывайтеся. Ну и не забывайте ставить свои подабайки под нашим YouTube каналом. Расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Так вось, я про заяву Лукашэнкі і яго ў чарговы раз выказаную не заяву про тое, што ён стаміўся, што вот ён гатовы сысці, але яго не адпускаюць народ і міжнародная сітуацыя, а про вось гэтую яго чарговую ностальгію по Савецкім Саюзе, по камуністычным мінулым. Какую страну развалили вот у гэтым сэнсе? Что вы бачыце за гэтым выказванні? Чаму раптоўна і прычым вось гэтаму прапагандысту нібыта амерыканскаму, але які працуе на расійскую прапагандысцкую кампанію? Гэта нарацыя пуцінаўская, так, хаця Лукашенко на гэты конт значна раней выказваўся, менавіта прыйшоўшы да ўлады, ён пачаў вяртаць Беларусь у савецкае мінулае, і першы рэферэндум 95-го году гэта яскрава паказаў, калі былі вернута і сімволіка неосавецкая, і таксама расійская мова вернута, атрымала статус. Ну і гаворка пайшла пра вяртанне ў нейкія новыя інтэграцыйныя працэсы з Расіі. На гэтым ён выехаў, выкарыстоўваючы у пэўным сэнсе і расчараванасць дэмакратычнымі пераменамі, небачнасць добрых перспектыў з боку беларускага грамадства вось на такім папулізме, што ў Савецкім Саюзе было добра. Потым на нейкі час пасля ўжо як спынілася паглыбленая інтэграцыя з Ельцынамі, да ўлады прыйшоў Пуцін, гэтую нарацыю перахапіла ўжо расійская ўлада, можна называць новая савецкая ўлада ў Расіі. Асабліва пасля 2014 году вельмі рэгулярна пачалі з'яўляцца вось такія міфы адносна таго, што Гарбачова падманулі альбо падкупілі, што падманулі ў тым сэнсе, што НАТО не павінна было пашырацца. Пасля таго, як Савецкі Саюз ішоў з цэнтральнай Европы, што Савецкі Саюз адмыслова развалілі, бо былі перад гэтым гарантыі таго, што Савецкі Саюз прынамсі застанецца ў тых межах, у якіх ён функцыянаваў у 91 годзе. Вось такі дрэнны захад, і паглядзіце, да чаго гэта прывяло, да войнаў, да дэстабілізацыі, да катастрофы. Аднапалярны мір — гэта не той мір, у якім добра функцыянаваць чалавецтву, трэба, каб быў баланс, і вось гэты баланс мы зараз намагаемся стварыць. Там Беларусь, Расія і Кітай, вось гэтае новае ядро новага полюса, якая павінна ўстрымліваць вось гэту агрэсіўную палітыку Злучаных Штатаў Амерыкі і Захаду і стабілізаваць сітуацыю ва ўсім свеце. Хаця тыя, хто памятаюць і ведаюць гісторыю часоў халоднай вайны, якраз такі Савецкі Саюз заўсёды быў даволі сур'ёзнай пагрозай нестабільнасці, дэстабілізацыі ў свеце, і гэта і Афганістан, гэта і ўвядзенне войскаў у Венгрыю, ўвядзенне войскаў у Чэхаславакію ў 68 годзе, гэта ўвесь час, гэта і карыбскі крызіс, увесь час застрашэнне светам чырвоным гузікам, тое, што намагаецца зараз рабіць Пуцін. Тады Хрушчоў умоўна, ну гэта міф, конечно, што грукаў па трыбуне ботам, это яшчэ раз падкрэслю, міф, такога не было, але у савецкія часы гэта актыўна распаўсюджвалася адмыслова, паказвалася, што ігнаруюцца ўсе нейкія там стандарты і
дыпламатычнае захаванне. Ну, часткова это Трамп зараз робіць. Он не бутам, канешне, грукай, але такія паводзіны яны ёсць. І Лукашенко, канешне, вось як савецкі чалавек са знакам якасці, апошні з магікан, ён увесь час хоча вярнуцца ў Савецкі Саюз, але чамусьці не да той сціпласці, нават фармальнай, умоўнай, якой прытрымліваліся генсекі ў Савецкім Саюзе, якіх не было сваёй уласнасці, дзеці не вучыліся там у Кітаі ці у ЗША, яны хочуць вярнуць у савецкае мінулае народ, Путін расійскі народ, а Лукашенко беларускі народ. Але эліты намагаюцца за сабой захаваць усе тыя блага, так, дабро тое матэрыяльнае, якое дае капіталізм, і каштоўныя загаркі, гадзіннікі, і машыны, майбахі ці Тэсла, бо ўласнага нічога прадукаваць яны не ў стане, тэхналогіі, камфорт, усё гэта заходні дабрабыт, які з'явіўся і ў Расіі, і ў Беларусі, дзякуючы таму, што знік Савецкі Саюз, і праблемы з нармальным камфортным жыццём у СССР пачаліся значна раней, а не пасля распаду Савецкага Саюза. Але вось Лукашенко лічыць, што існаванне той сістэмы, якое было ў Савецкім Саюзе, давала пэўны камфорт уладам, бо ўлада не мела ніякіх абавязацельстваў, яна была закрытая у дачыненнях з народам, нягледзячы на тое, што Канстытуцыя СССР казала пра тое, што ўся ўлада знаходзіцца ў руках працоўных, і праз выбары ў Верхоўныя Рады народ выражае сваю волю. Тым не менш, канешне, уся ўлада была сканцэнтравана ў камуністычнай партыі, якая не была ні перад кім адказная, існавала сістэма татальнага кантроля, палітычнага, ідэалагічнага кантроля. Людзей вучылі, як любіць радзіму і як думаць, і менавіта такі склад хацеў бы выбудаваць Лукашенко ў Беларусі, бо не гледзячы ні на рэпрэсіі, не гледзячы на тое, што у якой сітуацыі апынулася Беларусь пасля пачатку вайны, Лукашенко адчувае дыскамфорт, сур'ёзны дыскамфорт палітычны, бо насельніцтва збольшага яго не любіць, так, яно баіцца, але яно не падтрымлівае ні псіхалагічна, ні маральна той палітыкі, якую ён вядзе, і нават калі вымушаны там рабіць рытуалы, каб захаваць сваё месца і мінімальны дабрабыт ва ўмовах тэрору, тым не менш, канешне, гэтая ненавісць, нелюбоў, яна нікуды не падзелася, і тое, што вельмі часта з'яўляецца інфармацыя у незалежных дэмакратычных медыях адносна таго, што дзеецца ў Беларусі, інфармацыю, якую б яны хацелі прыхаваць. Яна паказвае, што народ настолькі збольшага не прымае тую сістэму, той лад, што намагаецца нават праз вось гэтыя выцекі інфармацыйныя, праз нейкія нават інтэрв'ю, праз нейкія там запісы на тиктоку паказаць, што ў краіне адбываецца шмат кепскага. І, канешне, гэтую гэтую інфармацыйную прастору цалкам Лукашенко хацеў бы зачыніць, тым больш, што ягоныя дзеянні заўсёды выклікаюць адмоўную рэакцыю. З аднаго боку, вось гэтая прастора дае ім інфармацыйная магчымасць нешта там кантраляваць, але з іншага боку, што не выказванне, то перла, то выклікае крытыку. Ён бы хацеў, каб ягоныя любыя выказванні, яны цытаваліся, віселі на нейкіх плакатах, каб народ вучыў як буквар, як рухнаму калісьці пры Бердымухамедаве усе ягоныя выказванні, гэтага не адбываецца. І змусіць беларусаў да гэтага не ўдасца, нават калі Лукашенко пабудаваў тую сістэму з нейкай вядучай партыі, хаця, якая з Белай Русі вядучая партыя. Это, просто абсалютна безыдэйная, абсалютна неінтэлектуальная структура. Калі
кіраўніком так званай партыі з'яўляецца Чемоданова, так, хаця, можа быць, гэта не самы кепскі варыянт, але не гледзячы ні на што, нават змусіць хадзіць, уступаць у гэтую партыю, ну, выкліча нават сярод тых, хто памяркоўна ставіцца да сітуацыі ў Беларусі, негатыўныя рэакцыі. Не думаю, што хопіць ресурсаў выбудаваць менавіта такую структуру, якая існавала ў савецкія часы. Так, гэта хутчэй папулісцкія ідэалагічныя выказванні і выказванні, якія павінны якраз спадабацца Маскве. Бо зараз тое, што робіць Пуцін з усімі гэтымі унутры палітычнымі працэсамі, гэта намаганне, ну, сфарміраваць абсалютна стэрыльнае, абсалютна татальнае грамадства з зачысткай інтэрнэту, з зачысткай інфармацыйнай прасторы, з падпарадкаваннем і з такім тыповым хамствам расійскім кшталту. Вось што ўдалося зрабіць, так гэта выкарміць такіх хамаў, як Салаўёў ці як Азаронак. Вось гэта хамства, яно якраз зараз пачынае дамінаваць у інфармацыйнай прасторы, бо іншы гэта на сённяшні момант не тыя эліты інфармацыйна-палітычныя, не гэтыя, што ў Беларусі знаходзяцца, запрапанаваць не могуць. Хаця зараз, не гледзячы нават на сіндром постпалітыку 22 году, такой інфармацыйнай свабоды ў Беларусі, унутры Беларусі значна больш, чым зараз у Расіі. Вось вы кажаце пра цытаты, якія, ну, варта, каб вот віселі дзе-небудзь на сценках. Ну, чым вот вам, глядзіце, непрыўкрасная цытата, дзе Лукашэнку спыталіся наконт пераемнасці ўлады, і ён адказвае, ну, ён кажа, што змена улады адбудзецца там нормально, ёсць падрыхтаваныя кадры, поэтому я думаю, что задолго до того, как я уйду в мир иной, и мы с вами будем на пенсии ловить рыбу у вас в Соединенных Штатах Америки, здесь будет работать нормальный человек. У нас много хороших, толковых людей. Два момента тут. Ну, першае, то бок, ну, не будзе сядзець да смерці. Вот чарговая заява, падрыхтаваныя кадры. Калі уважна прачытаць першае слово, ён сказаў, калі мяне ўжо не будзе на гэтым свеце. Задолго до того, как я уйду в мир иной. Так. Я думаю, что и тут ёсць, думаю, кансенсус нават у сярод і аптымістаў і песімістаў. То бок вы хочаце сказаць, што вот гэтая фраза про тое, што ён как бы пераемственнасць, то вот змена ўлады адбудзецца, гэта з катэгорыі про тое, што я не трымаюся пасінелымі пальцамі. Ну, конечно. Тут можна увесь час сказаць, што у нас там ён же і кажа, што дэмакраты паболей, чым у Злучаных Штатах Амерыкі, што трэба вучыцца, мы можам навучыць ЗША сапраўднай дэмакратыі і ўсё ў гэтым духе. Не думаю, што ўжо ніхто не ўсур'ёз не ўспрымае словы пра тое, што Лукашенко не даседзіць да 30-го году, што ён сыдзе раней, сыдзе толькі ў тым выпадку, калі фізычна ўжо будзе не ў стане функцыянаваць. Але гэта спалучаючы з тым, што было сказанае папярэдняе адносна вось гэтай савецкай сістэмы, вяртанне, і ён яшчэ ўзгадваў пра неабходнасць рэфармавання дзяржаўнага кіравання, то тут можна дапусціць, што адбудзецца, магчыма, чарговая трансфармацыя Канстытуцыі, якую-то, дарэчы, хацелі б таксама правесці ў Расіі, каб не было выбараў, непасрэдных прамых выбараў, а каб прэзідэнта выбірала там альбо нацыянальны нейкі сход, альбо нейкая там рада, як у Расіі гэта дзяржаўная рада. Там таксама былі праекты, і адзін з аўтараў праекту, што дзяржаўная рада павінна выбіраць прэзідэнта, гэта быў на пачатку Суркова, потым зараз яе прасоўвае гэтую ідэю Кірыенка. У Беларусі таксама вось з'яўленне і наданне канстытуцыйных
паўнамоцніцтва ўсебеларускаму народнаму сходу, магчыма, у гэтым будзе закладзена у перспектыве ідэя, каб менавіта гэты так званы ўсебеларускі сход выбіраў прэзідэнта, як калісьці партыя выбірала там генсека, сходы партыйныя, палітбюро, ўсё гэта ёсць. Так, і палітбюро, прэзідыум усебеларускага народнага сходу з функцыямі і паўнамоцніцтвамі. І магчымасць для Лукашенка ўжо фізычна вельмі цяжка, відавочна, будзе браць удзел у выбарах, і тым больш, што для сістэмы гэта заўсёды шок, і нават ва ўмовах такога ціску, прыгадаць апошнія выбары, трэба было ўсё роўна мабілізаваць рэсурсы, каб заганяць людзей, каб кантраляваць людзей, каб яны не рабілі здымкі, каб яны нешта там не перадавалі інфармацыю. Это ўсё роўна кантроль, і даволі моцны кантроль, і для Лукашенка, як і для Пуціна, лягчэй за ўсё было б рэалізаваць такі механізм апасередных непрамых выбараў праз спецыяльны сход, праз усебеларускі народны сход. І, дарэчы, гэты механізм мог бы быць камфортны для і бесстрэсавы для сістэмы, каб перадаць лёгка ўладу. Калі для Лукашенка, акрамя таго, што ён хоча застацца як мага даўжэй пры прэзідэнцкай пасадзе і на гэтай пазіцыі, яшчэ вельмі важна, каб ягоная кроў гэтую ўладу утрымала. То бок мы кажам пра Мікалая Лукашенка, якога рыхтуюць менавіта дзеля гэтай функцыі, нягледзячы на тое, што Лукашенко ўвесь час там рукамі нагамі кажа, што не. Але калі ён нешта кажа, што гэта не, то можна адчытваць 100%, што гэта так. І калі праз сход, праз нейкія працэдуры, якія будуць знову уведзеныя у заканадаўства і канстытуцыю, так, гэты транзітны шлях перадачы ўлады будзе самы просты, самы лёгкі, бесстрэсны. Хаця асабіста для Лукашенка вельмі важна увесь час падкрэсліць, што большасць народа яго любіць, вось 78-80% за яго галасуюць, ледзь там не 90%. Але я думаю, што і ў гэтым аспекце можна прыдумаць, што вось народ выбірае сваіх дэлегатаў на ўсебеларускі народны сход, і гэтыя дэлегаты выбіраюць прэзідэнта, і знову усебаковая, усенародная любоў. Але я згодны з вами, што гэтыя яго абяцанні пра тое, што будзе пераемственнасць і ўсё такого там нармальна, гэта звяртаць увагі асабліва не трэба. Мяне трошачку как бы здзівіла, не здзівіла, але ўвагу перанакіравала вось гэтая адна фраза: і мы с вами будем на пенсии ловить рыбу у вас в Соединенных Штатах Америки. Гэта вось просто для чырвонага слаўца, ці на фоне перамоваў з Амерыкай, на фоне магчымай сустрэчы з Трампам. Шмат хто кажа, што там можа быць ён там хоча гаранты бяспекі ад ЗША для сябе асабіста. Вось гэта такія закіды, што я буду чалавек свабодны, захацеў паляцеў у госці вот да цябе у Штаты рыбу ловіць. Я думаю, што гэта проста ягоныя умоўныя звароты. Хаця, канешне, ён бы хацеў паехаць у ЗША, пра што і таксама ў гэтым інтэрв'ю ён казаў, што гатовы прыехаць на сустрэчу з Трампам, калі ЗША забяспечыць усе ўмовы дзеля ягонага пералёта. Тут нейкіх супярэчнасцяў няма, але напэўна ў ЗША ён не паедзе ў якасці прыватнай асобы. Таму збольшага нават гэтае інтэрв'ю, калі раскладаць яе там па нейкіх сказах ці прамовах, яно супярэчліва, як і ўсё тое, што Лукашенко кажа. Ён сцвярджае пра тое, што дзякуючы яму Беларусь там узнялася і развіваецца, але як паедзе нейкі каўгас ці на нейкую ферму ці на нейкі завод, усё кепска. Усё кепска. У войску ўсё кепска, у сельскай гаспадаркі це ўсё кепска, у прамысловасці ўсё кепска. А так усё добра. Так усё добра.
Ну так, і змагаецца з карупцыяй уже 30 гадоў. Вось вяртаючыся да таго, што я казаў, спробу абмежаваць інфармацыю, якая кажа пра сітуацыю рэальную Беларусі. Гэта хіба учора з'явілася такая прапанова, каб вынікі не толькі статыстычныя, а перапісу насельніцтва таксама закрыць, каб не было доступу да сітуацыі дэмаграфічнай, агульнай, эканамічнай, сацыяльнай. Ну, гэта якраз вось вяртанне у Савецкі Саюз. Але знову зрабіць цалкам зараз на сённяшні дзень закрытую інфармацыйную прастору, нават калі мы кажам пра нейкія статыстычныя дадзеныя, калі іх нават не публікаваць, тым не менш, калі ўвогуле не публікаваць, то ўсё роўна нават па заробках, нават па коштах, інфляцыі можна акрэсліць, у якім стане знаходзіцца агульная гаспадарка. І вось апошнія сігналы для Расіі і для Беларусі вельмі небяспечныя. Гэта тое, што нават праз доўгі час маўклівая прафесура там на эканамічным форуме 2 дні назад пачала казаць пра сур'ёзныя эканамічныя праблемы і сур'ёзныя выклікі ў расійскай гаспадарцы, то бок пра сур'ёзнае падзенне і не толькі развіцця, але агульна ўсіх стандартаў. І гэта казалі на афіцыйных форумах. Тое, за што людзей могуць пасадзіць на некалькі год за дыскрэдытацыю чагосьці там, то афіцыйныя ўжо асобы кажуць пра сістэмныя негатыўныя зрухі, якія сталі відавочныя, і тым ліку і Пуцін на адных з сваіх паседжанняў нарадаў казаў пра сур'ёзны спад у дынаміцы развіцці эканамічным, таксама ВУП. Ну і да гэтага яшчэ даклаліся украінскія вайсковыя, якія рэгулярна бамбяць прамысловыя аб'екты Расіі. То бок так і Расія, і разам з ёю Беларусь уваходзіць у сур'ёзныя эканамічныя пікі. Канешне, хацеў бы падкрэсліць, гэта не азначае, што вось-вось яна разваліцца, вось-вось і пачнуцца нейкія бунты, вось-вось і там знову з'явіцца Прыгожин і канец Расіі. Не, нават у такім стане яна можа пратрываць яшчэ некалькі год, вядучы вайну ва ўкраіне і шукаючы рэсурсы магчымыя для вядзення не толькі вайсковых дзеянняў, але інфармацыйнай вайны супраць захаду. Агульна на макраўзроўні і на мікраўзроўні гэта можа сур'ёзна падарваць стабільнасць эканамічную Расіі, але пакуль не думаю, што варта прагназаваць сур'ёзныя зрухі рэвалюцыйнага кшталту, толькі калі мы кажам пра такі радыкальную рэвалюцыю, якая будзе патрабаваць рэваншу, не паляпшэння адносінаў з захадам, а значна больш радыкальных дзеянняў як і ва ўкраіне, так і на свеце. Я тут ужо кажу не толькі пра ядзерны шантаж, а пра лакальнае выкарыстанне ядзернай зброі. Я хацеў бы вот на адзін яшчэ момант звярнуць з гэтага інтэрв'ю. Мы з вами некалі раней разважалі пра гэтую биг-дил, якую там нібыта замуцілі Трамп і Лукашенко, шмат пра яго казалася. Ну і было такое меркаванне, што гэта калі з аднаго боку Лукашенко вызваліць усіх палітвязняў, ну можа быць троху сцішыць узровень рэпрэсій, з другого боку будуць знятыя ўсе санкцыі, там можа вернуцца амбасадары, там яшчэ нешта. А ад Лукашэнкі прагучала, што ну зняццё санкцый, вызваленне палітвязняў это так, дробязь нейкая вот на шляху да гэтай вялікай здзелкі. Што тады гэта можа быць за здзелка? Пра што? Ну, знову ён такім чынам жадае падкрэсліць, што ён размаўляе з пазіцыі моцнага, так, а не з пазіцыі слабага, што на яго там націснулі, і ён пайшоў на нейкія саступкі. Для яго вялікая здзелка – гэта, па сутнасці, прызнанне факту таго, што ён
кіруе краінай і альтэрнатывы на сённяшні дзень і на заўтрашні для яго не будзе, і захад гэта прызнае. Ну а таксама спадзяецца на тое, што дзякуючы Трампу адбудзецца прарыў на еўрапейскім вектары, бо ўсё ж такі Еўропа для Беларусі у эканамічным плане значна больш важная, чым Злучаныя Штаты Амерыкі. Ён таксама пра гэтыя калійныя угнаенні сказаў адну рэч, што фактычна знялі санкцыі, не знялі, у нас ужо ўсё зафрактаванае, законтрактаванае, нам нават няма дадатковых нейкіх моцаў, каб прадаваць нешта у ЗША. Канешне, ён будзе казаць пра тое, што вызваленне палітычных вязняў не з'яўляецца фактарам лібералізацыі ці праяўленнем слабасці, пра што таксама сведчыць рэгулярныя рэпрэсіі, з'яўленне новых затрыманых, асуджаных і гэтак далей. Але агульна ніхто не ведае, у чым вось гэтая вялікая здзелка павінна заключацца. Усё, што мы маем, гэта выключна трампаўскі падыход вось гэтай вялікай перамогі у гуманітарных аспектах у Беларусі і мінімальнае дасягненне, бо на сённяшні дзень такіх прарываў, акрамя зняцця санкцый амерыканскіх толькі супраць Беларуськалі і Белавіа, мы не назіраем, і Лукашенко гэта даволі моцна раздражняе, бо ўсё ж такі ён спадзяваўся на тое, што будуць значна глыбейшыя зрухі ў кантактах, у адносінах, у тым ліку у рэгіянальным плане і з Польшчай, і з Літвой, але гэтага не адбываецца. І кантактаў гэтых таксама пашыраных няма, нават у пытанні вельмі важным і для Польшчы, і для Лукашенка гэта пытанне пачабута, яно застаецца закрытым. І таксама пытанне з Літвой. Таму тут Лукашенко будзе манеўраваць, шукаць найбольш выгадных, прываблівых для сябе вынікаў не толькі палітычных, але і эканамічных. Але пакуль што мы бачым, што працэс ён завіс, няма нейкіх такіх больш глобальных зрухаў, якія б дазволілі казаць пра тое, што рэжым Лукашенка цалкам выйшаў з ізаляцыі. Так, да, тым больш, але тым не менш нейкія такія ўсё ж такі прасоўванні у налажванні адносінаў паміж Вашынгтонам і Мінскам ёсць на фоне нават Расіі, бо сказалі, што нават размоў пра нейкае там вяртанне паслоў там ці дыпламатычную палёгку паміж Масквой і Вашынгтонам не вядзецца. Але апошнімі днямі шмат закідваецца інфармацыі, там выказванняў, перасцярог наконт паглыблення, ўцягвання Беларусі ў вайну. Як вы ацэньваеце гэтую сітуацыю? Гэтыя заявы яны з'яўляюцца рэгулярна. Апошнія такія гучныя заявы, страхі, нават пэўная мабілізацыя была падчас вучэння ў захад 2025, калі цалкам мяжа была польская закрыта, калі былі сцягнутыя войскі і польскія і літоўскія да мяжы з Беларусію. Адначасова мы не назіралі ніякай канцэнтрацыі сіл і ніякай падрыхтоўкі да вядзення агрэсіўных дзеянняў не толькі ў дачыненні да Ўкраіны, але таксама да Еўропы, і гэтыя заявы як элемент інфармацыйнай вайны гучаць рэгулярна. З чым гэта можа быць звязана? Калі мы кажам пра Украіну, то тут зразумела, Расія распачала так званую летне-веснавую кампанію. Яны спрабуюць атрымаць тактычныя вынікі ў Запорожскай вобласці, у Сумскай вобласці, у Харкаўскай вобласці. Нават ёсць спробы зайсці знову ў Сумскую вобласць з тэрыторыі Расіі, але відавочна, што дастатковых рэсурсаў, каб змяніць сітуацыю на фронте, у Расіі няма. Адчуваецца вычарпанасць засобаў ракетных, дронавых, нават апошні, хаця і масавы абстрэл Украіны. Ён ужо вядзецца выключна
па цывільных аб'ектах, просто там ужо шпурляюць у гарады, у дамы без разбору, каб нанесці больш стратаў менавіта сярод мірнага насельніцтва. Няма магчымасці пераламіць сітуацыю, яна такая вось, конечно, застаецца патавай, але адначасова Расія, конечно же, намагаецца стварыць псіхалагічна інфармацыйныя пагрозы, і рэгулярна, калі адбываецца нейкая аперацыя на ўсходзе Украіны, Расія мабілізуе рэсурсы, адначасова з'яўляюцца гэтыя ўкіды, так, інфармацыйныя, каб адцягнуць рэсурсы, каб пераключыць увагу, каб стварыць напружанасць дадатковую на мяжы з Беларусі. Гэта заўсёды было, але рэальных дзеянняў, канцэнтрацыі сіл, напрыклад, мы ж разумеем, што каб арганізаваць нейкую больш-менш хаця б сур'ёзную пагрозу на мяжы беларуска-украінскай для Украіны, неабходна канцэнтрацыя рэсурсаў, і гэта не некалькі тысячаў, гэта некалькі дзесяткаў тысяч чалавек, гэта ўзбраенні, гэта самалёты, гэта сродкі СПА, супрацьпаветранай абароны, гэта кантынгент вайсковы павінен расійскі ўвайсці. Гэтага нічога не назіраецца. Хаця, канешне, інфраструктура будуецца на памежжы з Украінай, у тым ліку у аспекце фарміравання так званага паўднёвага аператыўнага камандавання, якое было створана ў мінулым годзе і якое стварае дадатковую інфраструктуру, неабходную для аперацыйных дзеянняў гэтага так званага камандавання. Але рэсурсаў таксама на гэта не так шмат, хаця і Расія дае дадатковае фінансаванне для мадэрнізацыі інфраструктуры вайсковай, для пабудавання аб'ектаў. Але на сённяшні дзень, прынамсі, не ведаю, я не назіраю такой сур'ёзнай ввогуле канцэнтрацыі сіл, тым больш расійскіх, на памежжы з Украінай, на тэрыторыі Беларусі. Другі момант, не назіраецца і ўласна унутры беларускай мабілізацыі. Таксама не змянілася стаўленне да вайны з боку беларусаў. Мы памятаем усе рэакцыю беларускага грамадства з 22-го году. І ў такіх умовах, калі няма усенароднай любові да Лукашенка, абвяшчаць мабілізацыю, зацягваць, кідаць людзей на нейкія дадатковыя вайсковыя аперацыі, гэта небяспечна для Лукашенка. Таму я думаю, што гэта элемент збольшага інфармацыйна-псіхалагічнай гульні, якую вядзе з аднаго боку Расія, з іншага боку, канешне ж, Украіна, памятаючы 22-гі год, будзе заўсёды перавышаць узровень пагрозы, чым ён ёсць на самой справе, бо па сутнасці Беларусь разглядаецца як вораг, як пагроза. І гэтыя дзеянні, гэтыя выказванні, гэтыя ацэнкі, яны абсалютна зразумелыя. Тым не менш, таксама і мы, аналітыкі, журналісты, павінны адэкватна ацэньваць сітуацыю, пагрозу, каб таксама не дэманізаваць Беларусь і беларусаў. Бо не трэба створваць такога варожага стаўлення да беларусаў, што таксама на карысць Расіі. Калі беларусы будуць разглядацца таксама як і расейцы, як ворагі, як пагрозы. Тут мы павінны дзейнічаць вельмі ўстрымана і аб'ектыўна. Не прыніжаць пагрозаў і магчымасцю, бо яны заўсёды будуць, пакуль ідзе вайна. Але таксама і не перабольшваць. Прынамсі, з нашага, з беларускага боку, з боку беларускіх незалежных аналітыкаў, экспертаў павінна быць давацца аб'ектыўная ацэнка. І на завяршэнне хацеў бы яшчэ одну тэму закрануць з вами. Гэта тэма, якую нібыта мы тут у дыаспары дасягнулі па ёй кансэнсусу, праходзілі гэтыя нейкія там абмеркаванні, дэбаты, спрэчкі, і моўнае пытанне, нібыта яно было вырашана, як нам паводзіць сябе, як да яго ставіцца, і што нам трэба рабіць ва ўмовах, калі мы мусім захаваць сябе тут, знаходзячыся в эміграцыі. Але нечакана ізноўку, умоўна кажучы, моўныя
дыскусія разгарнулася з падачы пытання, якое задаў заснавальнік выдавецтва «Камунікат» Ярослав Іванюк нобелеўскаму лаўрэату, праваабаронцу Алесю Беляцкаму, і адказ Беляцкага, ну, скажем так, вельмі, я так выклікаў эмоцыі у Александра Фядуты, які ўсё ж таки выступіў са словамі, што ну калі тут беларускія выдавецтвы у замежжы, па словах Беляцкага, мусяць найперш друкаваць беларускамоўных аўтараў, то дзе ж вот нам, беларусам, беларускім пісьменнікам, але расійскамоўным у замежжы друкавацца. І ўзнікла пытанне, ізноўку вот эта спрэчка, моўнае пытанне, так бы мовіць. Што адбываецца? Чаму вот гэтая нібыта такая хісткая, але такая кансенсусная сітуацыя так лёгка парушылася? Калі мы справімся? Ну, яна не парушылася, да і па сутнасці да канца такога кансенсусу і не было. Бо калі нават мы паслухаем іншага нобелеўскага лаўрэата, тую ж Святлану Алексеевич, яна размаўляе па-расейску, я не чуў ніводнай прамовы з яе боку, каб яна была па-беларуску. Не выступаў, можа, нешта там. Ну, але вось тыя вялікія інтэрв'ю, якія яна давала, яны заўсёды былі па-расейску. Гэта першы момант. Другі момант, прынамсі, з яе вуснаў неаднакротна гучалі словы пра вялікую расейскую культуру, без якой расейскую мову, без якой беларуская маленькая краіна будзе заўсёды заставацца перыферыяй, правінцыяй, і па сутнасці азначае, што ў беларускай літаратуры, беларуская культура нічога не стварыла. Вось вялікая ёсць расейская культура. Нягледзячы на тое, што былі і крытыка пэўнай часткі беларускай інтэлігенцыі, знову не ўся беларуская інтэлігенцыя выступіла ў абарону неправінцыйнасці беларускай мовы і беларускай культуры. Таму, на жаль, кансенсусу няма. Нават у палітычным серадовішчы, як мы з вами шмат размаўлялі, што калі ты хочаш быць беларускім палітыкам, балатавацца ў крэдэнцыйную там раду, я ўжо не буду там чапляць, то ты павінен абавязаны размаўляць па-беларуску. То бок, ну, прынамсі, на публічных выступах. На публічных выступах. Частка людзей, якая прэцца ў крэдэнцыйную раду, яна размаўляе па-расейску. Беларуская мова для іх не існуе. То бок, нават тут няма абавязку і кансенсусу, які павінен быў бы быць. Беларуская мова, абавязкова гэта мова публічная і палітычная у кантэксце апазіцыі. Тым не менш ніякіх ні санкцыяў, ні абмежаванняў у дачыненні да рускамоўных палітыкаў беларускіх няма. Нягледзячы на тое, што вайна ідзе, нягледзячы на тое, што вынішчаецца беларуская мова ў Беларусі, яны выкарыстоўваюць расейскую мову. То бок, таму кансенсус ёсць участкі беларускай супольнасці, яна думае, што гэты кансенсус ёсць. Тым не менш, такога, яшчэ раз падкрэслю, кансенсусу не склалася ні ў палітычным, ні ў культурным аспекце. Канешне, ёсць выдаўніцтвы, ёсць групы людзей, якія выключна будуць падтрымліваць і будуць друкаваць беларускіх аўтараў, пераклады там з расейскай мовы ці з іншых моваў па-беларуску, і гэта місія. Так, не кожны будзе, на жаль, не для кожнага падтрымка беларускага ёсць місіі. Бо, канешне, выдаўніцтва павінна зарабляць, а расейская мова, на жаль, яшчэ застаецца прываблівай. Я вось прыгадаў выказванне таго ж Астапені, які казаў, не трэба ніякіх дыскусій адносна беларускага і расейскай мовы, усё вырашыць рынок. Вось, давай, будзе свабода, і рынок вырашыць, на якой мове там хто будзе размаўляць. Гэта таксама падважвае кансенсус. Не, ёсць
грамадская місія, ёсць грамадскія мэты, ёсць нацыянальны інтарэс, аснове якога падтрымка нацыянальнай культуры, беларускай нацыянальнай мовы і яе папулярызацыя, яе абавязковае выкарыстанне ў публічнай прасторы, бо гэта місія. Інакш ты не беларускі палітык, інакш ты не адстойваеш асноўныя пастулаты беларускасці, гэта незалежнасць пабудаваць, адмаўляючы мовы, немагчыма ў нашых умовах, і гэта пашырэнне мовы. Я ведаю, што Александр Федута, ён размаўляе па-беларуску, нават падчас там інтэрв'ю ў Киеве ён размаўляў, калі не памыляюся, па-беларуску, нават Бабарыка хіба там пачаў ужо ён па-расейску размаўляе, але там нейкія тэксты спрабуе пісаць па-беларуску, каб убудавацца ў гэтую кан'юнктуру, але ўсё роўна застаецца яшчэ расейска-культурным палітыкам. І такая група, яна немалая. І, канешне, вось у гэтых абставінах вы вельмі добра заўважылі. Трэба дасягнуць кансэнсус, па якому, першае, беларуская мова – гэта палітычная мова, публічная мова. Калі ты беларускі незалежны апазіцыйны палітык, ты абавязаны размаўляць па-беларуску. Тут ніякіх не павінна быць абмежаванняў, неважна, дзе ты нарадзіўся. Другі момант. Выдаўніцтвы беларускія прыярытэтам павінны ставіць падтрымку беларускамоўнай літаратуры, перакладаў аўтараў, друкаў і гэтак далей. Гэта павінна быць прыярытэтам расійскага у нас так вышэй даху. А беларускасць вынішчаецца ў Беларусі, і адзінае, дзе яна можа захавацца і развівацца, набываць новыя сэнсы, узбагачацца, бо выкарыстоўванне беларускай мовы ў публічнай прасторы, у палітычнай прасторы, у сучаснай выдавецкай дзейнасці аўтарства, гэта ўзбагачэнне мовы, гэта з'яўленне новых словаў, гэта развіццё мовы, гэта стварэнне. Нават можна прыгадаць чэшскую мову ці славацкую, калі яны адмыслова замяшчалі усе заходнія словы: кампутер, почытач, самалёт, гэта летадла, тэатр, дывадла, і ніхто не смяецца. Всё вельмі прыгожа, вельмі прывабліва. Чаму нам таксама ў гэтым не заняцца стварэннямі новых словаў, вяртаючыся да старажытнасці, замены дакладна рускіх эквівалентаў і заходніх эквівалентаў. І у тым ліку такія працэсы ідуць у той жа і Польшчы часткова. А мы ўсё намагаемся прыстасаваць нашу мову да кагосьці. Вось яе, каб было добра рускім, трэба яе туды вось упіхнуць, больш зрабіць такой, каб яны разумелі, што мы кажам. Мы ім не павінны нічога, нікаму там да кагосьці прыстасоўвацца. Ёсць патрэбы. Адзін з галоўных грунтоўных інтарэсаў для існавання нашай дзяржаўнасці – гэта захаванне мовы. І яе папулярызацыя, яе ўтрыманне. Нават калі там можна ў сям'і там дзесьці там са знаёмымі выкарыстоўваць двумоўе, але калі мы кажам пра публічную сферу, культурную сферу, выдавецкую сферу, тут павінен быць кансэнсус. І вось калі мы гэты кансэнсус дасягнем, што беларуская мова прыярытэт, тады пытанне ў значнай ступені вырашыцца. На жаль, гэтага кансэнсусу яшчэ няма. Дарэчы, гэта ўжо проста як кароткая заўвага. Рознымі шляхамі можна на гэты кансэнсус, умоўна скажем, працаваць. Вось прыклад: Саша Філіпенка і яго апошняя кніга, якую ён напісаў па-расейску, але ён яе не выдаваў па-расейску да таго часу, пакуль не быў зроблены беларускі пераклад, і яна не выйшла найперш па-беларуску. Выйшла па-беларуску, тады напісаную ад пачатку па-расейску кнігу выдалі і на расейскай мове. Вот таксама пазіцыя. Піша чалавек па-руску, але вот так на гэтую дасягненне кансэнсуса спрацаваў. Дзякуй вялікі. На сёння мы, на жаль, развітваемся, але сустрэнемся праз тыдзень. Таму пакуль што ў чаканні нашага наступнага стрыму подписывайтеся на YouTube канал Еврорадио, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, расширвайце, калі для вас гэта бяспечна. І можете падтрымаць нашу працу. Там ёсць адмысловая кнопачка падтрымки. І не забывайте про телеграм-канал Паўла Усова. Подписывайтеся таксама, калі для вас гэта бяспечна. Да сустрэчы. Жыве Беларусь.